Ну что, котики-варкотики, паспрабуем завесці сітраенчык. Стаяў ён у мяне 10 тыдзень, я на ім не езджу. Ну і зараз паспрабую. Я тут крышачку пераробіў некаторыя рэчы, каб яна, будзем спадзявацца, лепей завадзілася. Грэем свечы. Ой, амаль, надо было не отпускать. Ну, значно лепей заводится. А зараз покажу, что я пераробіў. Першапачаткова я замяніў вось гэтую кнопку, якая ў мяне ўключае прагрэў свечак. Ну і па-другое, зараз покажу, што яшчэ зрабіў. Ну і па-другое, я замяніў кабель, які ідзе ад кнопкі да свечак. Пераабціснуў яго на гільзу, бо мінулы быў ужо зялёны ад вады, і мне здаецца, што ён даваў вельмі вялікае супраціўленне, і таму я больш грэў кабель, чым самыя свечы. Ну вось зараз машина стала заводиться значно, не сказать, что легчей, но простей. Так что, мои даражэнечкі, хутчэй за ўсё, гэта ўсё ж таки праблемы з лініяй сілкавання вось гэтых ось свечак. Ад'ё.